Так. Угу. Трошачкі ў бок, а потым сюды. О, вось тут будзе тое, што трэба. О, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. У мяне вельмі важная і адказная справа. Я вызначаю лепшае месца, каб можна было сядзець і чакаць, калі з'явіцца важны госць. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Яночка. Прывітанне, сяброўка. Цікава. А што гэта ты адмяраеш? Няўжо правяраеш, ці не атрымаўся ў цябе рэкордны скачок? Не, Рыся, ніякія скачкі я не адмяраю. Ой, а можа, ты хочаш зрабіць выкрайку для сукенкі? Я ад такога не адмоўлюся. Рыся, што гэта з табой? Як што? Я стаю роўненька, можаш здымаць меркі для новай сукенкі, Рмаў. Ой, Рыся, пачакай, я зараз сукенкамі не займаюся. Не сукенкамі? А я ўжо настроілася. Тады чаго маўчыш і ходзіш туды-сюды з гэтай лінейкай? Расказвай, што вымяраеш? Ой, гэта доўгая гісторыя, сяброўка. Вунь яно што. Ой, я не вельмі люблю доўгія гісторыі, але буду цябе слухаць. Расказвай, Рмаў. Ну, слухай. У мяне сёння ўсё ідзе не так. Не так? У цябе, Яночка, заўсёды і ўсё атрымліваецца ідэальна. Заўсёды атрымліваецца, а сёння ўсё не так. Усё з лап валіцца. Так, пакажы лапкі. Глядзі. Здаецца, што лапкі тыя ж самыя, што і заўсёды. Вядома, тыя ж самыя. І я тая ж самая. Але ў мяне нічога не атрымліваецца. Такое бывае, што ж зробіш? Рмаў. Зусім няўдалы дзень. І ўсё тут. Значыць, удача проста паскакала некуды. І не проста паскакала, а збегла ад мяне, толькі хвост і прамільгнуў. Так кажуць, што удачу можна злавіць за хвост. Вось я і вырашыла гэта зрабіць. Сапраўды, доўгую гісторыю ты мне распавяла. Толькі самае галоўнае ты не сказала, як ты будзеш гэта рабіць. Падыдзі бліжэй, на вуха раскажу. Ага, слухаю уважліва. Цяпер зразумела. Давай разам знойдзем самае лепшае месца, каб удачу падпільнаваць. О, вось тут будзе цудоўна. Прыйдзецца трошкі пачакаць. Не, яшчэ не ўсё. Трэба ж неяк зачапіць яе за хвост. А ўсё для лоўлі матылькоў у цябе ёсць? Ёсць. Нясі, спатрэбіцца. О, Тое, што трэба, Рмаў. Ай, прынесла. Хвост будзе ў нашых руках. А дакладней, у гэтым сачку. Янка, дай мне сачок. Трымай. Крапка, коска, абзац, абзац. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ды што гэта такое? А? Што за свавольнік такое прыдумаў? Косачка, гэта ты? Вядома я. Я падарожнічала па розных кніжках. Нават у энцыклапедыі у артыкуле пра землятрусы была. А вось так сачком па ілбе мне яшчэ не трапіла. Прабач, калі ласка. Гузака ў цябе няма? Мы хвост лавілі. Хвост? Ды вы што? Вы мне яшчэ і хвост прычапілі. Ну, сябровачкі. Ды няма ў цябе хваста, Рмаў. Я лепш у гледачоў спытаю. Сябры, ёсць у мяне хвосцік ці няма? А, няма, не хвалюйся ты так, коска. Ох, гэта добра. А то я думала, што у мяне ўжо хвост з'явіўся, як у льва ці як у... Як у ліскі, ці як у рысі, ты хацела сказаць. Хацела, але добра, што яго няма. Расказвайце, што за хвост вы чакаеце? Ды ўсё проста. Сёння ў мяне нічога не атрымліваецца. Так, і мы вырашылі, што удача проста адвярнулася ад нашай Янкі. Ой, ну такое бывае. Вось мы і вырашылі, што неяк трэба ўдачу зноў. вярнуць у наш пакойчык. І прасцей за ўсё злавіць яе за хвост. Значыць, вы вырашылі, што я гэта удача? Ну так, ты так нечакана з'явілася. І хацелі мяне, дакладней удачу, злавіць вось гэтым сачком? Рмаў, правільна! Ой, як добра, што з'явілася менавіта я, а не удача ці хтосьці іншы. А чаму? Таму што вы мяне вельмі напужалі. Прабач, што так атрымалася. А хто захоча заставацца ў гасцях, калі яго чакае такая сустрэча? А як тады гэтую самую удачу запрасіць? Ой, кропка, коска, абзац, абзац, дзялюся вопытам. Слухаем цябе уважліва, сяброўка. Як трэба сустракаць дарагога госця? У добрым настроі. Ды яшчэ і рыхтуем штосьці цікавае і прыемнае для яго. А самае галоўнае, каб у нас быў пазітыўны настрой. Лічыш, што на такі настрой і удача прыляціць? Я ў гэтым упэўнена, ад дрэннага настрою удача бяжыць, і нават за хвост яе не ўтрымаеш. Ды гэта ж проста. Прасцей не бывае. А вось гэты сачок вы схавайце падалей. Ага. Добра, косачка. Забылася яшчэ на адно. А памятаеце, што нам дапамагае ўзняць настрой? Цікавы мультфільм. Глядзім. Глядзім! А зараз час рыхтавацца да сну. Спачатку чысцім зубкі і мыем тварыкі. А потым давайте адправімся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Рмаў! Цікавых сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.